Пачынайце вусны нашы маці праслаўляці, пачынайце ім хвалы, радасна спяваці. Будь нам, Маці, милосердна, сталай допомогой, борони нас от спокус и шатана злого. Хвала Богу, Тройцы вечной, и Отцу, и Сыну, и Святому Духу всяж на веки неспынна. Як была пашана Пану, хай заўсёды будзе, на зямлі хай праз векі Бога славяць людзі. Радуйся, Пані святая, неба валадарка, ты светлая, як зорка, што ўзышла над ранкам. Радуйся, поўная ласкі, яснасць неземная, ратуй нас ад шатана, Маці прасвятая. Пані Цябе сам Бог моцны, Творца чалавека, абраў за маці слова, што жыло спрадвеку. Слово, што свет сотворила, неба над зямлёю, паіла ўсё жывое чыстаю вадою. Бог узлюбіў Цябе, маці, і учыніў святою, Адама ў грэх муд страціў, Пані прад Табою. Выбраў яе Бог і панад усім узвялічыў, І абраў яе быццам дом, у якім сам прабывае. Пане, пачуй малітвы нашыя. А просьбы нашы няхай да Цябе дойдуць. Молімся. Святая Марыя, валадарка неба, Маці Пана нашага Езуса Христа і Пані свету, якая ніколі не пакідаеш і нікім не пагарджаеш, глянь на нас, о Пані наша, ласкавым позіркам Тваёй міласэрнасці і выпрасі нам у свайго Сына даравання нашых правінаў, каб мы, што цяпер пра Тваё беззаганнае зачацце пабожным сэрцам разважаем, маглі атрымаць у небе нагароду вечнага жыцця. Нехай жа нам так учыніць Табою народжаны Твой Сын, а наш Пан Езус Христус, які за Айцом і Сынам і Духам Святым жыве і валадарыць у Тройцы Святой адзіны Бог на векі вечныя. Амен. Пані, пачуй маленні нашыя. А просьбы нашыя няхай да Цябе дойдуць. Праслаўляйма Пана. Богу хвала. А души верных памерлых праз Божую міласэрнасць няхай адпачываюць у супакоі вечны. Амен. Будь нам, Маці міласэрна, вернай дапамогай, барані нас ад спакус і шатана злога. Хвала Богу Тройцы вечной, и Айцу и Сыну, и Святому Духу сяж на веки неспынна. Як была пашана Пану, хай заўсёды будзе, на зямлі хай праз вякі Бога славяць людзі. Радуйся, мудрая Маці, дом святы для Бога, які калоны здобяць велічна прыгожа. Пошастям свету ты, Пані, сталася бядою, бо в лоні Маці ўжо была святою. Маці зямлі ты ў неба, і ў святасць брама, Якуба зорка ясна, і анёлаў Пані. Подстрах шатана ратуй нас, ад яго напасцяў, ты прыстань хрысціянаў у горы і няшчасці. Сам яе сатварыў Святым Духу, І над справамі рук сваіх яе узвялічыў. Пані, пачуй маленні нашыя. А просьбы нашыя няхай да Цябе дойдуць. Пані, пачуй маленні нашыя.
И просьбы наши нехай до Тебе дойдут, прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых прос Божию милосердность нехай отпочивають у супокої вечный. Амен. Будь нам, Маті, милосердна, верна и да помогай, барани нас от спокусы шатана злога. Як была хвала Богу в Тройці вічnej, і Отцу і Сину, і Святому Духу сяж на віки не спина. Як была пашана Пану, хай заўсёды будзе, на зямлі хай праз вякі Бога славять люди. Радуйся, трон Саламонаў, запавет святога, вясёлка з фарбаў райскіх, творцы неземнога. Ты, як огонь Моисеев, Богом полымнеешь, як посох Агаронов, ніби цвет квітнеєш. Райская брама замкнена, меду пляс Самсона, руно, что мацавала мужность Гедеона. Сын твой святых их одины, Бог правдивый с неба, Тебе усярох от греху нашей Маті Евы. Толькі Тебе, Маті, слова, Бог абраў спрадвеку, каб Ты была нявіннай і без плям у грэху. Я живу на вышыня, А трон мой у слупіх облоков, Пане, пачуй молитвы нашыя, а просьбы наши нехай до Тебе дойдут. прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых праз Божию милосердность нехай отпочивають у супокої вечным. Амен. Будь нам, Маті, милосердна, верна и да помогай, барани нас от спокусы шатана злога. Хвала Богу в Тройці вічnej, і Отцу і Сину, і Святому Духу сяж на віки не спина. Як была спрадвеку Пана, хай заўсёды будзе, на зямлі хай праз вякі Бога славять люди. Радуйся, Тройцы сяліба, Божая святыня, палац святы анёлаў, Дева ў храм нявінных. Ты сутяшэнне журботных, сад удячных думак, Ты сила цярплівых, чысціні дарунак. О благословленная Пани, Ты земля святая, невинности и цнотаў дар таемны маеш. Быццам святы горад Божий, ці на ўсходзе брама, любоўю, ласкай светлай зяеш беззаганна. Быццам лілея паміж церняў, так і моя умілаваная паміж дачок Адама. Пане, пачуй молитвы нашыя, А просьбы наши няхай до Тебе дойдут. прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых праз Божию милосердность нехай отпочивають у супокої вечним. Амен. Будь нам, Маті, милосердна, верна и да помогай, барани нас от спокусов и шатана злога. Хвала Богу Тройці вічnej, і Отцу і Сину, і Святому Духу сяж на віки не спина. Як была пашана Пану, хай заўсёды будзе, на зямлі хай праз вякі Бога славять люди. Радуйся, прыстань утёклых,
Вежа справедливых, пригожая, як хорам, зведены Давидом. Ты прысачаці любов'ю, ласкай палымнела, ад яснасці той пекла в немачы самлела. Мужная панна святая, як сама Юдыта, што люд свой ратавала, у палон здабыты. Хлебом кормил весь Египет, славный сын Рахели, Марии сын от смерти, збавил свет с бутвелы. Якая ж ты пригожая наша пані, А провины греху першородного у тебе не знайшлося. Пані, почуй молитвы наши, А просьбы наши нехай до тебе дойдут. прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых праз Божию милосердность, нехай отпочивають у супокої вечним. Амен. Будь нам, Мати милосердна, верной да помогай, барани нас от спокус и шатана злога. Хвала Богу Тройці Вечной, и Отцу и Сыну, и Святому Духу сяж навеки неспинно. Як была пашана Пану, хай завсёды буде, на землі хай праз вяки Бога славять люди. Радуйся, о ясность свету, верных допомога, ты кров дала и тело Сыну Пана Бога. Каб чоловіку долине греху не загинув, а годним стався неба хвали херубимов. Промнями солнцу святого зихотить Мария, зачатая без греху, чистая Галилея. Свет поміж терняв Мария, мужна змея топча, як місяць ясний у повні, темру губить ночу. Я учинила, каб на небе неспинно взыходило солнце. І быццам імгліца усю зямлю агарнула. Пане, почуй молитвы наши, А просьбы наши нехай до тебе дойдут. прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых праз Божию милосердность нехай отпочивають у супокої вечним. Амен. Хай же дасть нам Сын Твой люби ласку навертання, хай дарує нам грахи, не спошле карання. Будь нам, Мати милосердна, верна и допомогай, барани нас от спокус и шатана злога. Хвала Богу Тройці Вечной, и Отцу и Сыну, и Святому Духу стяж навеки неспинна. Як была пашана Пану, хай завсёды буде, на землі хай праз вяки Бога славять люди. Радуйся, о Маті цноты, святости дявочай, наполненная лаской у вянку святочным. О беззаганная Маті, чистиня анёлов, стоишь ля трона Бога, голова в короне. Ласку для нас породила, ветлая прочиста, ты грешников надея, ты, кто тонуть пристань. Райская брама слабых ты, грешных оборона, веди нас насустречу с Богом на Сионе. Твое имя, о Мария, як олей духмяный. А твои слуги моцно тебе возлюбили. Пане, почуй молитвы наши, А просьбы наши нехай до тебе дойдут.
Прославляймо Пана. Богу хвала. А души верных померлых праз Божию милосердность нехай отпочивають у супокої вечны. Амен. Пане, прими спев година, что Тебе мы взносим с поклоном и с покорой, да помоги просим. Шляхом збавленным, о Маті, нас вяди до раю, прибудь до ложа смерти, не покинь присконе. О квете ружи, что грех першородный оминула, И слуха учинку броду не спознала. при своем зачатті, о Панні, ты была беззаганной. Молися за нас, да Бога гайца, бо ягоного Ты народила сына. Молимся. Боже, Ты праз беззаганное зачаття Найсвятейшей Панны падрыхтаваў свайму сыну годнае пребыванне ў нявінным улонні і праз заслугі будучай смерці Христа захаваў яе ад усялякай правіны. Дазволь нам праз яе заступніцтва дайсці да Цябе без грэху, праз Пана нашага Езуса Христа, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Дзякуй, мои дарагія, за супольную молитву. Яшчэ ёсць крышачку часу вольнага. Калі б хто хацеў бы прыступіць да сакраменту споведзі, можна пачакаць. І сардэчна вітаю нашых юнакоў, якія вось прыехалі, сядзяць на першай лавачцы.
Ісус Христос, пераможца, Пан сусвету і валадар. Ісус Христос, пераможца, Пан сусвету і валадар. Ісус Христос, пераможца, Пан сусвету і валадар. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Ягня забитая годно принять моц и богатье, и мудрость, и силу, и пошану, и хвалу, и благословление. Яму хвала и панаванне на веки вечные. Браты и сестры, у Христе Пана, у гэты святочны, урачысты день Пана нашего Иисуса Христа. Валадара со свету хочется усіх вас привітать нашей святыне, где валадарыць Божия Маці, где выбрала я нас место прыняцця наших людскіх малітваў, нашага болю, наших радасцяў, каб з гэтага месца заносілася хвала Пана Бога, нашага Пана і валадара. Я вельмі цешуся, што нашу парафіяльную супольнасць у нацыянальным санктуарыум госцяць маленькія рыцары Христа. Паглядзіце, нашыя дзеткі, такія зусім маленькія, і стаяць роўненька, ручкі злажыўшы, як салдацікі Христа. Гэта наше будучае пакаленне падрастаючае скаўтаў, якія прыехалі з Мінску. Таму дзякую вам, што вы такія адважныя, што не пужае вас мароз і сцюдзёнае такое надвор'е, а вы разам саграваецеся малітвай і еднасцю ў пашане Пану Богу. Падчас гэтай еўхарыстыі молімся за ружы ружанцовыя нашай парафіі, просячы Пана Бога благаслаўлення, апекі Панны Марыі. Няхай гэтае прагненне праслаўляць Божую Маці і Пана Бога ў святым ружанцы напаўняе нашае сэрца радасцю і супакоем. Малюся за ўсе гэтыя супольнасці і за вас, якія верна трымаецеся гэтых абяцанняў штодзённай малітвы на ружанцы. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. І вам, брати і сестри, вельми думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшу за все. Да Пана Бога нашего. Нехай добрый Бог змилуется над нами, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Амен. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, валадару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету,
прими моление нашее, яки сядешь праворучай Цага, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвале Бога Отца. Амен. Молимся, усемогутный вечный Боже, Ты все пожадал одновить у Своим наимилейшим Сыне Володари сусвету. Учини, каб усё створення, вызволенное з няволі граху, служила Табе и бясконца Тебе прославляла. Праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання другої книги Самуеля. У тыя дні усе плямёны Ізраэля прыйшлі да Давіда ў Хеброн і сказалі: «Вось мы кость твая і цела тваё, і учора, і яшчэ даўней, калі Саул панаваў над намі, ты быў правадыром Ізраэля, і сказаў пан табе: ты будзеш пасвіць народ мой Ізраэля, і ты будзеш кіраўніком Ізраэля». І прыйшлі ўсе старэйшыны Ізраэля ў Хеброн, і кароль Давід заключыў з імі запавет у Хеброне перад панам, і намасцілі Давіда на караля Ізраэля. Гэта слова Божае. Дякуем Пану Богу. С радостью пойдем у дом Пана Бога. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Возрадовался я, коли мне сказали: пойдем у дом Пана, восстоять наши ноги у брамах Твоих, Иерусалим. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Туди заходять поколінь Пана, каб поводле свідчення Ізраїля прославлять ім'я Пана. Там стоят судовые троны, троны дому Давида. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Читання послання святого апостола Павла до Колосянаў. Браты, мы дякуем Богу і Айцу, які паклікаў нас да ўдзелу ў спадчыне святых у святле, які вызваліў нас з-пад улады цемры і прывёў у валадарства умілаванага Сына Свайго, у якім мы маем адкупленне і адпушчэнне грахоў. Ён з'яўляецца вобразам нябачнага Бога, першародным сярод усялякага стварэння, бо ў ім было створана ўсё, што на нябёсах і на зямлі, бачнае і нябачнае, ці троны, ці панаванні, ці начальствы, ці ўлады, усё праз яго і для яго створана. Ён ёсць раней за ўсё, і ўсё трымаецца ў ім. Ён галава цела, гэта значыць касцёла. Ён пачатак, першародны з мёртвых, каб ён ва ўсім меў першынства, бо спадабалася Айцу, каб у ім жыла ўся паўната і каб праз яго прымірыць з сабой усё, і зямное, і нябеснае, усталяваўшы мір праз кроў ягонага крыжа. Гэта Слова Божае.
Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный той, кто приходит у имя Пана. Благословленне володарствується нашого Давида, якое надиходить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час насміхаліся з Єзуса разом з народом і кіраўнікі, кажучы: іншых ратаваў, няхай уратуе сябе самога, калі ён Месія, выбраны Богам. Таксама і жаўнеры здзекаваліся з яго. Прыходзілі і падносілі яму воцат, кажучы: калі ты, кароль юдэйскі, уратуй сябе самога. І быў над ім надпіс: гэта кароль юдэйскі. Адзін з павешаных злачынцаў зневажаў яго, кажучы: калі ты Месія, уратуй сябе і нас. А другі ў адказ дакараў яго і казаў: ты нават Бога не баішся, хоць і сам асуджаны на тое самае. Мы асуджаныя справядліва, бо за тое, што зрабілі, атрымліваем, і он жа нічога благога не зрабіў. І сказаў: Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Езус адказаў яму: сапраўды кажу табе, сёння ж будзеш са мною ў раі. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христос. Присядьте на хвилиночку. Брати і сёстры ў Хрысце Панін, маці касцёл у сягонняшнім дні, ушаноўвае ўрачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, валадара сусвету, як бы падсумоўваючы ўвесь каляндарна-літургічны год, скіроўваючы нашу увагу, што ўсё зыходзіцца да ўшанавання і пакланення Божага Сына, якому нябесны Айцец, намасціўшы алеем радасці, даверыў справу адкуплення роду чалавечага. Мы яго называем валадаром усяго свету, мы яго называем Христом царом. Так па-чалавечаму гэта асацыюецца з каралеўскімі палацамі, з тронамі, з прыслугам, з валадарствам. Але насамрэч не так ёсць з валадарствам Езуса Хрыста. Гэта праўда, што калі ён узышоў на неба, нябесны Айцец вызначыў яму месца праваруч сябе. І, называючы валадаром сусвету і Пана ўсяго існага, чакаем яго другога прышэсця, каб распачаць валадарання праўды жыцця, так як сягоння ў прэфацыі мы будзем спяваць каралеўства святасці і ласкі, каралеўства справядлівасці, любові і супакоі. Пакуль мы жывём у гэтым свеце, мы верым у тое, што прыйдзе гэта валадарства, дзе ёсць справядлівасць, дзе ёсць праўда і жыццё, дзе ёсць святасць і ласка. Мы верым у валадарства Божае, валадарства любові і супакою, дзе пануе вось любоў. Але пакуль мы жывём у гэтым свеце, які напоўнены рознымі выпрабаваннямі, і князь гэтага свету, сатана, у розны спосаб будзе нас выпрабоўваць, спакушаць, звадзіць з гэтага шляху, які вядзе і кіруе нашыя душы да валадарства Божага.
як важна трываць пры Хрысце, як важна вызнаваць сваю веру самага маленькага ўзросту. І таму вельмі цешуся, і так гэта вельмі сімвалічна. Вы самі паглядзіце на гэтага хлопчыка. Мы так, можа, і ручкі так паціскаваем, і так вось, а ён як салдацік трымае гэты крыж Езуса Хрыста і стаіць, і з самага маленства ўжо выхоўваецца не толькі у нядзельнай Еўхарыстыі, але закалвае сваю волю на будучага добрага вучня Хрыста і яго ж сапраўднага жаўнера. Так было ў жыцці Людовіка IX, караля Францыі, вельмі уплывовага і вельмі святога караля, на якога хацеў бы крышачку звярнуць вось увагу. Ён, будучы сынам Людовіка VIII і каралевы Бланкі, выхаваны ў пабожнай сям'і, дзе тата і мама, нягледзячы на свой статус сацыяльны і ўладу, якую мелі, мама настолькі яго выхавала, што казала так: сыночак, не дай Божа, каб ты зграшыў і абразіў Пана Бога. Лепш, каб ты памёр, і лепш, каб мае вочы бачылі цябе ў трумне, чым бачыць цябе ў граху і стане грахоўным. Якая б маці да свайго сына магла б такія словы сказаць? Мы неаднойчы з'яўляемся сведкамі альбо маўклівымі сведкамі, альбо нават патакаем у тых ці іншых захаваннях сваіх дзяцей, сваіх унукаў. Галоўна, каб толькі быў супакой і ніхто мяне не чапаў. Яна ж сказала гэтыя словы: сын, нельга так рабіць. І гэтыя словы мацярынскія, гэта айцоўскае выхаванне выхавалі будучага сапраўднага караля, які не толькі клапаціўся пра сваіх верных і прычыніўся не толькі да стварэння Сарбоны, заснавання шматлікіх шпіталяў і прытулкаў для патрабуючых, але яшчэ і абараняў веру Хрыстовую, абараняючы паломнікаў і святыя месцы ў часе крыжовых паходаў, дзе, дарэчы, сам і захварэў на ціф і памёр 25 жніўня 1270 года, маючы 56 гадоў у апініі святасці. Можаце сабе ўявіць, кароль начаваў не ў каралеўскай ложку, толькі ў гробе, які заўсёды з сабою насіў на ўспамін таго, што ён адыдзе, што чакае яго смерць, і што ён сустрэнецца з царом усяго свету і валадаром усяго свету на суд праведны. Як важна, ідучы ў напрамку вечнасці, дзе сустрэне нас валадарства праўды і жыцця, дзе будзе валадарыць Божая справядлівасць, у якую мы верым, і натхненнямі, якімі мы кіруемся, як важна жыць гэтай праўдай і жыць гэтай надзеяй. Сягоння мы чытаем апісанне смерці Езуса Хрыста, Галгофа, крыж як прыстол і трон Хрыстовы, ягоная смерць, ягоныя пакуты, яны завяршаюць працэс адкуплення роду людскога. І Бог давярае душы людскія. І вось ці адкрыюцца гэтыя душы на яго зоў боскі: прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя, абцяжараныя, і я супакою. Я з'яўляюся дарогай, праўдай і жыццём. Сягоння мы з'яўляемся сведкамі, як двое разбойнікаў, двое злачынцаў паміраюць разам з Хрыстом. Адзін напоўнены ненавісцю, крыўдамі, злосцю, быць можа, сваім вопытам жыццёвым ці крывадушнасцю, якою жыў увесь гэты час, нават у часе смерці, нават на Бога наракае, крытыкуе яго, зласловіць, а нават блюзнерыць, а другі, усведамляючы грахоўнасці стан свой, кажа: злітуйся нада мной. Пра гэта не кажа Божае Слова, пра гэта не кажуць нават апокрыфы, але пра гэта кажуць аб'яўленні святой Катарыны Эмерых, якую Бог даў незвычайны ласк пазнання многіх тайных спраў, якія звязаныя былі жыццём Марыі, Хрыста,
і не змешчаных у святым пісанні. Яна апісвае, што калі святая сям'я пасля нараджэння Божага Сына накіравалася ў Егіпет, каб уратаваць жыццё Сына Божага, бо Ірад праследаваў, гэты шлях вёў праз шоўкавы шлях, тарговы шлях. Сягоння можна, напрыклад, на працягу сутак даехаць да Егіпта з Бэтлеема, а на той час гэта сапраўды былі дні, нават і месяцы, тым больш з маленькім дзіцёткам. І вось яна апісвае, што аднойчы здарылася так, што не было дзе знайсці сабе сховішча, і святая сям'я, убачыўшы агеньчык недалёка і намёт, шалаш, падышоўшы, папрасіла прытулку. Там таксама была сям'я, але сям'я разбойнікаў, якія прамышлялі разбоем на гэтым тарговым шляху. Бачучы, што гэтая маладая сям'я, маленькі дзіцятка, бедная, нічога з сабой вось няма, яны далі ім гэты начлег. І адыходзячы зранку, Марыя сказала: «Прыйдзе такі час, і Бог узнагародзіць вам за вашу дабрату, якую вы зрабілі сягоння для маёй сям'і, майго сына». Час ішоў, міналі дзесяцігоддзі, Галгофа, Христос, вось гэтае дзіцятка, якое яны прыюцілі і далі прытулак, памірае на крыжы. І вось гэты добры лотар, які кажа: «Злітуйся нада мной, бо я нядобрае жыццё пражыў». Яблака ад яблані недалёка адыходзіць. І таксама, як бацька займаўся гэтым промыслам, чаго ён мог добрага навучыцца? Навучыў яго тата таксама быць злачынцам. Але тое дабро, якое аднойчы было здзейсненае яго бацькамі, яно праз дзесяцігоддзі, нягледзячы на вось гэтае злачынства і зло і грэх, якія ён напаўняў сваё жыццё і рукі, яно прабілася, як тая раслінка, праз гэтыя дзёрны і прынесло прыгожы плод пакаяння. Гэта той з іх сыночак, які стаў добрым лотарам, які першым увайшоў у валадарства Божае. Мае дарагія, час ідзе, і мы жывём у гэтым свеце, і мы самі заўважаем, колькі тут і несправядлівасці, і падману, і хлусні, колькі тут неспакою, колькі воін, няшчасцяў, выпрабаванняў, і неаднойчы мы кажам: «А дзе ёсць Бог? Чаму Ён так дазваляе?» Няхай тыя цяжкасці, тыя выпрабаванні, тыя сумненні, якія будуць спакушаць душы нашыя, як і Хрыста ў часе яго адыходу з гэтага свету, з розных куточкаў, з аднаго боку народ, з другога кіраўнікі, іншыя блюзнеруць, ратаваў сябе, давай і іншых, і сябе уратуй. Жаўнеры здзекаваюцца, прыкалываюцца з яго. І тут яшчэ злачынец адзін. І ў нашым жыцці штосьці такое, як важна, каб мы сягонняшнім дні вызнавалі чарговы раз, як гэта рабілі нашыя продкі, якія ўзняслі на гэтай зямельцы такую вялікую і святую святыню. Няхай гучыць гімн праслаўлення і вызнавання нашай праўды, што Христос ёсць нашым панам, Христос ёсць нашым валадаром, Христос ёсць нашым каралём. Давайте цяпер разам устанем і вызнаем гэту праўду праз вызнаванне нашай веры. Веры ў адзінага Бога,
Праз Езуса Христа, валадара сусвету, які нас збавіў і паклікаў да свайго валадарства, даверым Богу ў малітве просьбы касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы касцёл, каб вёў людзей да валадарства Христа, дзе пануе еднасць і любоў. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго апостальская паслуга садзейнічала перамозе дабра ва ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за ўсе народы, якія перажываюць трагедыю войнаў і нянавісці, каб яны адкрылі свае сэрцы на прабачэнне і любоў у імя Хрыста, валадара спакою. Цябе просім. Молімся за людзей, якія павінны прымаць вельмі адказныя рашэнні, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Цябе просім. Молімся за тых, хто перад абліччам цярпення і зла згубіў веру ў Божую міласэрнасць, каб яны атрымалі суцяшэнне ў крыжаванага і ўваскрослага Пана. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, нягледзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею і любоў. Цябе просім. Молімся у інтэнцыі нашых супольнасцяў святога ружанца, розных кулак, іх ёсць вельмі шмат, каб Бог благаслаўляў удзельнікаў малітвы святога ружанца патрэбнымі натхненнямі да дабра, да служэння, да міласэрнасці Божай. Няхай заступніцтва Божай Маці дапамагае на шляху да валадарства шчаслівасці вечнай. Цябе просім. І памолімся, каб нашыя сэрцы былі адкрытыя на зоў Хрыста, каб мы яго вызнавалі як Господа нашага, як валадара сусвету, і былі вернымі яго дзецьмі, яго слугамі і яго грамадзянамі. Цябе просім. Божа, стварыцель неба і зямлі, Ты хочаш усіх людзей сабраць у сваім валадарстве любові. Выслухай малітвы Твайго касцёла і ўчыні, каб мы плённа садзейнічалі пашырэнню Твайго валадарства ў свеце праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Христово тело за нас ахвяра, Христово тело за нас ахвяра, Христова кровь за нас пролита, Христова кровь за нас пролита, Христовый Бог для нас открытый, Христовый Бог для нас открытый, Христово сердце для нас открыто, Христово сердце для нас открыто, Христовый крыж для нас избавление, Христовый крыж для нас избавление. Душа Христова нас освячає, душа Христова нас освячає. О Христе Пане, праз Твои раны, о Христе Пане, праз Твои раны, помилуй нас, даруй провины, помилуй нас, даруй провины. Христово тело за нас ахвяра, Христово тело за нас ахвяра, Христова кровь за нас пролита, Христова кровь за нас пролита. О Христе Пане, праз Твои раны, о Христе Пане, праз Твои раны, помилуй нас, даруй провины, помилуй нас, даруй провины. Молитесь, брат.
брати і сестры, каб мою і вашую ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костюлю Святому. Пане наш Боже, ми складаємо Тобі ахвяру поєднання і примирення. Покорно Тебе просим, каб Твой Сын одарив усе народи єдністю і супокоєм, який живе і володарить на веки вечные. Аминь. Пан з вами, И с Духом Твоим пору серця. узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі пагадзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты свайго адзінароднага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста, намасціў алеем радасці на вечнага святара і валадара сусвету, каб ён завяршыў таямніцу адкуплення чалавечага роду, ахвяруючы самога сябе на алтары крыжа, як беззаганную ахвяру прымірэння, каб прыняў пад Тваю ладу ўсё стварэнне і перадаў бясконцай велічы Тваёй, вечнае і паўсюднае валадарства, валадарства праўды і жыцця, валадарства святасці і ласкі, валадарства справядлівасці, любові і супокою. Таму за анёламі і арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разом з імі ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус,
вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з нашым папам Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго, просім Цябе. Змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Jesúsa Христа. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала праз усе веки вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, як навучив нас Єсус Христос. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас во спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні наши. Дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Jesúsa Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навек. Пане Jesús Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим. Не зважай на грахи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсюди будьте з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Поєднання тіла і крові. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас супокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягону. Пане, я не варта, каб ты пайшоў да мяне, але скажы толькі слово, і будзе оставлена душа.
Мой Боже, Тебе веру всім серцем і душой. Мяне узлюбіў без меры у дабрыні сваёй. Сышоў з вышыні ў неба, жыццё за нас аддаў. Пад відам віна і хлеба застацца пажадаў. Сышоў з вышыні ў неба, жыццё за нас аддаў. Пад відам віна і хлеба застацца пажадаў. Сакрамент найсвяцейшы хачу заўжды хваліць, за дар той найвышэйшы, каб вечна ў небе жыць. Ён ласк струмень бясконцы і яснасць нашых воч. Для нас ён тое сонца, што свеціць дзень і ноч. Ён ласк струмень бясконцы і яснасць нашых воч. Для нас ён тое сонца, што свеціць дзень і ноч. Мяне, я знаю, чуеш, о Хрысце, моц моя. Душу мою ратуеш, ты шлях мой да святла. О валадар сусвету, ты збаўца наш пан, ты даў збаўленне свету цаной пакутных ран. О валадар сусвету, ты збаўца наш пан, ты даў збаўленне свету цаной пакутных ран. Мой Боже, Табе веру всім сэрцам і душой. Мяне ўзлюбіў без меры у дабрыні сваёй. Сышоў з вышыні ў неба, жыццё за нас аддаў. Пад відам віна і хлеба застацца пажадаў. Сышоў з вышыні ў неба, жыццё за нас аддаў. Пад відам віна і хлеба застацца пажадаў. Я жывы хлеб Божы, што сышоў з нябёсаў. Я жывы хлеб Божы, што сышоў з нябёсаў. Цела маё сталася пажывай, а кроў мая напоем. Я жывы хлеб Божы, што сышоў з нябёсаў. Хто маё цела і кроў спажывае, жыццё вечнае той мае. Я жывы хлеб Божы, што сышоў з нябёсаў. Хто маё цела і кроў прымае, той жыве ува мне, а я ў ім прабываю. Я жывы хлеб Божы, што сышоў з нябёсаў. Я уваскрашу яго у дзень апошні і будзе жыць навекі. Я жывы хлеб Божы, што сышоў з нябёсаў. Молімся. Небесны Ойча, Ты насыціў нас хлебам, які дае жыццё вечнае. Учыні, каб мы з радасцю былі паслухмяныя Христу валадару сусвету і вечна жылі з ім у нябесным валадарстве.
які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Прысядьце на хвілінку, паслухайце аб'явы парафіяльныя. Мои дорогие, переживаем урачыстасць Христа нашага валадара усяго сусвету. Гэтай урачыстасцю заканчваецца перыяд літургічнага года, і ўжо наступная нядзеля, гэта першая нядзеля Адванту, час, які рыхтуе нас да перажывання святаў Божага нараджэння. Парадак імшаў на гэтым тыдні будзе выглядаць такім чынам уважліва. Паслухайце. У панядзелак святая імша ў 9 гадзін раніцы. Гэта ўспамін святога Андрэя з Унклака, прэзбітара і паплечнікаў мучанікаў. 25-го у аўторак таксама імша ў 9 гадзін раніцы. Успамін святой Кацярыны Александрыйскай, панны мучаніцы з першых вякоў хрысціянства. У сераду, чацверг і пятніцу ў 18 гадзін. У суботу імша ў 9 гадзін раніцы. Шмат у якіх парафіях святкуюць свята святога Андрэя апостала, і таксама запрошаны ў Крывічы, ў суседнюю парафію, каб там перажыць. Таму у суботу ў 9 гадзін раніцы, не ў 12, толькі ў 9 гадзін імша. І таксама запрашаю да імя пробашча, калі ў каго ёсць магчымасць, наведаць парафію ў Крывічах, каб атрымаць адпуст парафіяльны. У наступную нядзелю, у нядзелю 1 Адвента, імша святая ў 10, у 12 таксама гадзін. Мои дарагія, падчас сягонняшняй імшы ахвяраванні сабіраліся на патрэбы вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродна. Гэта адзіная наша установа, якая рыхтуе будучых святароў для служэння на нашай айчыне. Таму дзякую вам за вашы ахвяраванні. Калі хто хацеў бы яшчэ далучыцца да гэтага, то можна зрабіць пасля святой імшы. У наступную нядзелю, першую нядзелю Адвента, падчас кожнай святой імшы адбудзецца асвячэнне вянкоў адвентовых, якія мы ставім на нашым стале з 4 свечачкамі. І кожную нядзелю пасля вяртання з імшы нядзельнай, перад тым як спажываць абед, мы запалім урачыста гэту свечачку. Таму аднясіцеся да гэтага так вельмі сумленна. Дзеткі некаторых сем'яў рабілі учора гэтыя вяночкі, а у наступную нядзелю яны будуць асвячацца. Гэта прыгожая такая традыцыя, якую падтрымліваюць сем'і у многіх рэгіёнах нашай краіны і таксама ўсяго свету. І гэта цудоўная такая атракцыя да датак, да перажывання і рыхтавання да Божага нараджэння, якая сімвалічна будзе кожную нядзельку нагадваць нам, што свята Божага нараджэння і свята адкуплення нашага ўсё бліжэй і бліжэй. Таму ў наступную нядзелю прынясіце, калі ласка, зрабіўшы самі гэтыя вяночкі для асвячэння. У перажыванні Адвенту і рыхтаванні да святаў Божага нараджэння будзе нам дапамагаць святая раратняя імша, на якую сардэчна запрашаць буду 3 разы ў нядзелю з раніцы, каб разам з Марыяй, запаліўшы светачы нашыя, чакаць на надыход Пана Бога. Адвент – гэта час міласэрнай любові, і таму разам з усёй парафіяй, таксама вернікамі, якія ўдзельнічаюць у супольнасці Карытас, мы пастараемся зрабіць штосьці добрае і міласэрнае да тых людзей, якія знаходзяцца ў патрэбе. І таму уважліва паслухайце. Отделение круглосуточного пребывания для пенсионеров и инвалидов в деревне Узла. Дом самостоятельного проживания в деревне Комарова. Нуждаются в моющих средствах, порошке, моющих для посуды, бытовой химии, средства личной гигиены, жидкого мыла, шампуня, геля для душа и теплых носочков. Мои дорогие, вот гэтыя рэчы патрабуюць у гэтых дамах сацыяльнага прабывання пенсіянераў і інвалідаў. Гэта нашыя суайчыннікі, у якіх, быць можа, няма дзяцей, а быць можа, пры жывых дзецях яны павінны дажываць у самотнасці, не ў сям'і. Гэта тоже таксама людзі, якія маюць сэрцы, якія патрабуюць такой жычлівасці.
І вось тое, што найбольш патрэбна ім, буду вельмі вам удзячны, калі вось у тым куточку, дзе заўсёды прыбываюць прадстаўнікі нашай супольнасці Карітас, будзе стаяць яшчычак, і калі будзеце тут ці дзесьці на закупах, то ўспомніце пра гэтых пакінутых, бедных, самотных і адзінокіх вось людзей, і у знак міласэрнага служэння паклапаціцеся, менавіта набываючы тыя рэчы, якія ім у будучыні вось паслужаць. Я за гэта буду вельмі вам удзячны. Там таксама ёсць столік са скарбоначкай з Карітас і таксама рознымі рэчамі, зробленымі ручкамі нашых дзетак, набываючы адну ці іншую якуюсь вось рэч, мы падтрымліваем шматлікія ініцыятывы вось нашай невялічкай супольнасці Карітас, нашай парафіі, якая служыць на патрэбы вось іншых людзей. Адвент – гэта час, калі не толькі мы чакаем на надыход Езуса Хрыста, але яшчэ чынна удзельнічаем у справе міласэрнасці. І на гэта няхай Бог вам благаславіць. Я хачу асабіста падзякаваць скаутам, нашым гасцям, якія прыехалі вось з Мінску, паглядзіце. Ніхто не хоча дзёргаць, хачу да хаты, замёрз, не, сядзяць, як анёлкі, роўненька. Канешне, вось сцюдзёна і холадна, але гэта радуе, што вось не так кепска, што ёсць хлопцы, якія не ў мабільніку, ў смартфоне сядзяць у цёплым куточку і гуляюць там, але Богу моляцца і Бога праслаўляюць. Вам, хлопцы, якія апякуецеся падрастаючым пакаленнем, дзякую вам, што ёсць такое ахвота, што ёсць хочацца чамусь штосьці перадаць, чагосьці навучыць. Гэта вельмі важна, навучыцца, як весці сябе зімой, каб не замёрзнуць, як распаліць касцёр, як вось сабе кашу падрыхтаваць. Гэтаму ўсяму вучаць гэтыя вось хлопцы. Дзякую таксама нашым міністрантам, якія таксама як анёлкі, ўсё прыгожа і чытаюць, і Богу служаць. Добрай нядзелькі вам, мои дарагія, будьце здаровенькія. А пасколькі святыні наша юбілейная, і многія з людцаў аглядаюць з усяго свету нашу трансляцыю і далучаюцца разам духоўна ў перажыванні літургіі ў гонар Хрыста Валадара, Маці Касцёл хоча ўдзяліць гэты вялікі дар адпусту. Давайте цяпер супольна разам памолімся, просячы Пана Бога, каб з гэтага святога месца не толькі для нас, удзельнікаў гэтай імшы, але для ўсіх людцаў, хто лучыцца разам з намі, Бог праз Марыю дараваў гэтую ласку. Ойча наш, который ёсць у небе. Святися імя Твое, прийди володарство Твое, будь воля Твоя. И отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а спал нас от зла. Вітай, Марыя, поўная ласкі. Хвала Отцу і Сину і Святому Духу, Як була які за нас цярпеў ад ранаў. Єсу Христе, змилуйся над, Маці Божая балесная, молися за нас. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амин. Идите в спокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Михайле Арханьоле, Бережи нас у змаганні супроть спокусов і пасток злого духа. Будь нам обороною, князю войскому, моцею Божою скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на звуку душу. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорджай молением нашим. Хвалебная и благословленная, опекунка наша, сутешальница,
Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавая. С Тобою быть хочу, о Иисус мой, с Тобою мне легче крыш нести свой, да Тебе вдячный спев я посылаю свой, с Тобою быть хочу, Господи мой, да Тебе вдячный спев я посылаю свой, с Тобою быть хочу, Господи мой. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Гэты святы ружанец адмаўляем за ўсё духавенства, святароў, сёсцер законных, а таксама за пакліканне з нашай буслуцкай парафіі да святарскага і манаскага жыцця. Веру ў Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага Пана наша, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да тхлання, трэця дня ўваскрос, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца ўсемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая Ты між жанчынамі, благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая Ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленая Ты між жанчынамі, благословлены плод улоння Твайго, Езус.
Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без граху першародна зачатая, о мой Езу, прабач нам правины наши, захавай нас ад огню пякельнага, правядзі все души на небо и дапамажы асабліва тым, кому найбольш патрэбна твоя милосердность. Таямніца першая часткі хвалебнай з мёртвых паўстання Езуса Христа. Калі прыйшла субота на світанне першага дня тыдня, прыйшла Марыя Магдалена і другая Марыя паглядзець магілу. Анёл жа сказаў жанчынам: не бойцеся, бо ведаю, што вы шукаеце Езуса ўкрыжаванага. Яго няма тут, ён у вас кросак і сказаў. Хлеба наша штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не уводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амин. Святая Марія, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Святая Мария, Маці Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Як была спрадвеку, теперь заўсёды и на веки вечные. Амин. Молися за нас, кто у тебе поратунку шукая.
Прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Таямніца другая часткі хвалебнай у небаўшэсце Езуса Хрыста. І вывеў іх з места дабытання, і падняўшы рукі свае блаславіў. Калі блаславіў, стаў аддаляцца ад іх і ўзносіцца на неба. Анёлы сказалі: чаго стаіце, узіраючыся на неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як бачылі вы яго ўзыходзячым на неба. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба наша штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не уводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Як была спрад веку, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам правіны нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Таямніца трэцяя часткі хвалебнай з паслання Духа Святога. І калі канчаўся дзень пяцідзясятніцы, усе былі аднадушна разам. І з нячэўку пачуўся гук з неба, быццам ад наляцеўшага буйнага ветру.
Ты напомнил весь дом, где они сядели, и показались им поделенные языки быццам огнявые, да посели на кожный зих, и наполнились все Духом Святым. Хлеба наша, штоденно дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, и яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь заўсёды и навеки вечные. Аминь. Молись за нас, кто в тебе поратунку шукая. Прабач нам провины наши, захавай нас ад огню пекельного, провядзі все души на небо и дапамажы асабліва тым, кому найбольш патрэбна твоя милосердность. Таемница 4 частки хвалебной у небоузяцця Святейшей Панны Марии. Благословленная ты, дочка, наивышэйшым Богом больш за ўсіх жанчын на зямлі. Няхай адорыць цябе Бог вечную хвалою, знагародзіць добротами. Бо не пошкодовала ты життя свайго, поступаючи справядліва перед Богом нашим. И весь народ сказал: няхай так станется, няхай так станется.
Хлеба наша штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, які мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь заўсёды и на веки вечные. Аминь. Молися за нас, кто в тебе поратунку шукая. Прабач нам провины наши, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твоя милосердность. Таямница 5 частки хвалебной укаранавання Найсвяцейшай Панны Марыі. І знак вялікі паказаўся на небе. Жанчына, апранутая ў сонца і месяц пад нагамі ў яе. На главе яе вянок з 12 зорак. Я пасялілася на вышынях, і трон мой на слупе з воблакаў. Хто знайшоў мяне, той знайшоў жыццё і атрымае ласку ад Пана. Хлеба наша штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не уводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных,
теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Як была спрадвеку, теперь и заўсёды, и на веки вечные. Аминь. Молись за нас, кто у Тебе паратунку шукая. Прабач нам правины наши, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, кому найбольш патрэбна Твоя милосердность. Кирия Лейсон. Христа, пачуй нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица один и Божа, Святая Мария, Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Мати Христова, Мати Костела, Мати милосердности, Мати ласки Божией, Мати надеи, Мати прочистая, Мати беззаганная, Мати непорушная, Мати невинная, Мати наимилейшая, Мати наицудовнейшая, Мати доброй рады, Мати Створителя, Мати Збавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная,
Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровлення хворых, притулок грешных, палёгка мігрантаў, суцешальніца засмучаных, успамова хрысціянаў, каралева анёлаў, каралева патрыярхаў, каралева прарокаў, каралева апосталаў, каралева мучанікаў, каралева веравызнаўцаў, каралева паннаў, каралева ўсіх святых, каралева без граху першароднага зачатая, каралева ў неба ўзятая, каралева ружанца святога, каралева сем'яў, каралева супакою, каралева ў цудоўным буслаўскім абразе, каралева Беларусі, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, маліся за нас, святая Богородица. Молимся, просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Наисвятейшей заўсёды Панны Марии, мою ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью праз Христа, Пана нашего. Аминь. Твоей обороне отдаемся, святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, и от всялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная. О, Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятаю, Наисвятейшая Панна Мария, что ніколі не здаралася, каб покинула того, кто до Тебе утекает, Тебе на допомогу клича Твоей опеки просить. Этим довером натхнены, до Тебе, о Панна, над паннами и Мати наша имкнуся, до Тебе приходжу, перед Тобою грешный, плачучи стою. О Мати Слова, не погаджай словами нашими, але почуй их ласкав и выслухай. Аминь. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь.
Хвалёны Ісус Христос, паважаны ў Христе, падчас сягонняшняй еўхарыстыі складковай Богу даверым нашых братоў і сясцёр, якія прыходзяць у гэтае святое месца прасіць заступніцтва Божай Маці, бо гэтае месца яна выбрала, каб прымаць і радасці, і смуткі, і боль, і цярпенне. І асаблівым чынам прашу памаліцца за нашых гасцей, якія прыехалі да нас прасіць Божай дапамогі, асабліва ласку здароўя для пані Наталі Гарнастаевай і мужа Сергея, Божае благаслаўленне для іх дзетак, дочачак, каб Бог благаславіў, а Божая Маці апекавалася, кіруючы душы і сэрца іх да ўзнёслых рэчаў. Молімся ў дзень народзін Алёны, якая святкуе 38 год свайго жыцця. Дзякуем за пражытыя гады, просім апекі і падтрымкі на дальнейшае жыццё. Молімся за яе маленькага сыночка Уладзіміра, просячы патрэбных ласк і ласкі Божай. Молімся ў дзень народзін Шкадун Александра, якому споўнілася 65 годаў. І Сарока Андрэю, якому споўнілася 45 годзікаў. Просім апекі панны Марыі для іх. Просім ласку здароўя і дапамогі ў справах для Станіслава і Анны. Молімся ў інтэнцыі Панасевіч Валерыя, Дамановскага Валерыя, Тамаша, Агаты ў дзень нараджэння. Давяраем пану Богу Бука Людмілу Михайловну, Бука Алексея Александрович, Гацко Ангеліну Алексеевну, Сналеі Галіну, Аллу. Молімся ў інтэнцыі Марыі, аб дасканаласць веры, аб ласцы здароўя для Ірыны, Тацяны, Владзіміра, Людмілы, Анатолія, Александра, Сергея, Валянціны, Степана, Бонифация Дар'я, Максима Дмитрия, Леонида Альоны, Алены, Владислава, Светланы Дмитрия, Валентины Дениса, Натальи Дмитрия, Анны, Михаила, Клаудии, Владимира, Ларисы, Галины, Светланы, Клаудии, Олега. Молимся об добрым здоровье и потребных ласках для Галины, Катерины, Ирины, Артема, Степана, Виктора, Михаила. Опеки Божией Мати просим на кожный день для Алены, родных и близких, об уладкаванні у житті, об навертанні до Бога. Молимся ў інтэнцыі Ірыны, Дмітрия, об умацаванні веры, дары бацькоўства і таксама ласцы здароўя для іх. Об ласцы здароўя для Петра Георгиевича, об ласцы здароўя для Романа, Анны, Ангелины, Юзефа, Геннадия, Лилии, об ласцы здароўя, Божьем благословении для Геннадия и его семьи. Молимся об ласце здоровья для Бернарды, Владимира, Виталия, Людмилы, Алены, айца Алексея, айца Серафима, айца Виталия, Олега, Елены, Стефании, Инны, яе семьи Бориса, Натальи, Элеоноры, Владиславы. Опеки Мати Божией, даров Духа Святого просим для Сергея, Анастасии, Романа, Юрия, Инны, Анны, Михаила, Натальи, об опеце Божией Мати для семьи Оксаны, Марии, Вольги, Анны. Молимся в интенции Натальи, Веры, Елены, Юрия. Просим опеки Божией Мати для Ганны и ласку здоровья для Сергея, Евелины, Ксении, Анны, Елены, Владимира, Ивана, Нила, Ильи, Валерия, Светланы, Людмила, Юлии, Марка, Марии, Юрия. Молимся о покликаниях до святарства и законного життя сем'яў Килимович, Загорских, Романович. Просим Пана Бога и дякуем за атрыманыя ласки, о Божьем благословении, здоровье для Антона, семьи Кристины, Каролины, Рыты, семьи Казимира, Валентины и Яна. Молимся в интенции Ирины, Александра, Тамары, Бориса. Про заступництво Мати Божией Буцлавской просим ласку навертания, знайсці веру для Елены, Юры, Каролины, Андрея, Эмилии, Евелины, Олега. Обдары здоровья для справ, связанных с верой. Молимся о Божьем благословении, заступництво Божией Мати Буцлавской, так само ласцы здоровья души и тела, любови и супокою у свете и у сердце, умацаванні веры для Ирины, Алены, Андрея, Ариадны, дапамозе у навуцы, об вызволении от компьютерной залежности. Молимся. Дякуем Пану Богу и Марию за маленького сыночка Марка. Дякуем Пану Богу. Просим Божьей допомоги, опеки Маті Божией
просячы ласку здароўя душы і цела, сілы духа, у цярпенні, у мудрасці пераадолець выпрабаванні для Алёны. Молімся аб ласцы благословления Божьего для Виктора, Галины, Артема, Дмитрия, Алены, об оцалении Янины, об Божьем благословлении, опеки Божьей Мати для... И подякуем Божьей Маті Буцлаўскую, просячы патрэбных ласкаў для сям'і Шуковых, аб нараджэнні дзіця, просім для іх, просьба аб яшчэ адным дзіцяткі, калі на гэта воля Божая. Падзякуем Пану Богу, Божай Маці, за Александру з просьбай аб здароўі, калі на гэта будзе воля Божая, каб з'явіўся чалавек па сэрцу угодны да шлюбу, аб даўжэйшым і фізічным здароўі для сем'і Барысавых, Латыгі, Самец, Рыбчанка, аб добрай і шчаслівай працы для Нікалая, аб смеласці, рашучасці і дзейнасці для Наталі у парафіі. Молімся да Божай Маці Буцлаўскай з просьбай аб здароўі і дарог Духа Святога для Рэгіны, Канстанціна, Віктара, Алёны, Паліны, Рамана, Ягора, Александра, Наталі, Маргарыты, Ксеніі, ўсіх родных і блізкіх. Молімся і просім Езуса міласэрнага праз твае святыя раны, кроў найсвяцейшую і ваду, якая выплыла з твайго найсвяцейшага сэрца. Прашу цябе выслухаць мае шчырыя малітвы аб прабачэнні ўсіх грахоў маіх за мужа Івана, аб цвярозасці чысціні сэрца, святасці жыцця, вызвалення ад цялеснага зла, душы і цела ўсёй сям'і, аб вяртанні да Бога, да сям'і, да сябе, ўмацавання веры, надзеі, любові ў сэрцы, паслухмянасці і пакоры, аб аздараўленні духоўных і фізічных ран за дзяцей Марыю і Нікалая, вызвалі іх ад усялякага зла, ад залежнасці. Маці Божая, уратуй сваім плашчом, Дух Святы асвяці і адары патрэбнымі ласкамі на хвалу Божую за ўсіх родных, блізкіх, дабрадзеяў, аб ласцы духоўнага і фізічнага аздараўлення, навяртанні да Бога, паяднання ва ўзаемнай любові, прабачэнні ўсіх нас цяпер і навекі, аб духоўным і матэрыяльным дары для маёй сям'і, ўсіх патрэбных ласках. Прасі, шчабе Божа, захавай і благаславі вечнае святло і радасць прабывання ў небе для нашых родных і блізкіх, дабрадзеяў, за памерлых і церпячых учысцу, за Галену, Ірэну, Мечислава, Рэгіну, Людвіка, Станіслава, Леонарда, Янину, Аліну, Вячеслава, Ніну, Віктора, Сергея, Руслана, Марыю, Ядвігу, Яніну, Ядвігу, сем'яў Сыс, Сенють, Базюк, Пестрышевых, Бачыла, Андрыеўскіх. Молімся аб ласцы здароўя для Яны, Виктории, Вольхи, Виталия, Леонида, Ирены, Регины. Просим ласку здоровья для Елены, Алексея, Марка, Рамуальда, Ивана, Антона, Станислава, Маці Божая Буцлаўская. Шчыра дзякую табе за мацярынскую любоў, апеку і дапамогу для нашых сем'яў, сяброў і дабрадзеяў. Пакорна прашу аб тваім заступніцтве для нас перад тваім сынам Езусам Христом. Выпрашивай для нас патрэбныя ласкі, дапамагай прымаць, выконваць Божую волю, суцяшай нас у смутку, цешся з намі ў радасці, вядзі нас дарогай праўды і веры. Молімся ў інтэнцыі здароўя для Тацяны, Наталі, за навяртанне апекі Божай Маці для Паўла. Молімся і просім Божую Маці, каб апекавалася маімі дзеткамі, хай шчасліва вырашаюцца ўсе іхныя цяжкія праблемы ў іх сем'яў. Дай ім сілы жыць надзеяй на лепшае жыццё, дапамагай ім у цяжкасці вярнуцца сюды ў твой дом і пад тваю абарону. Просім Пана Бога пра заступніцтва Божай Маці Буцлаўскай за ўсіх памерлых родных, знаёмых, асабліва дзядко Міхаіла, каб Пан Бог прыняў іх у Божае валадарства. Прашу аб шчырым навяртанні для Паўла, Марка, Насці, Сергея, Артёма, Тацяны, Галіны, Александра, Числавы, Тацяны, Вознякоў, Наташы, Лены, Сергея, Люды, Юркевич, Рагачевич,
Жаны, Вольгі і яе сям'і, Числавы, Валянціны і яе дзяцей, Юзафа і Святланы, Олега і Наталі. Прашу для ўсіх іх фізічнага і псіхічнага, духоўнага здароўя, душэўнага супакою. Атуляй плашчом сваёй апекі. Дзякую табе за ўсё, што маю. Даверым Пану Богу таксама усіх вас тут прысутных, вашыя сем'і, інтэнцыі, з якімі вы прыйшлі. Просім Пана Бога благаслаўлення для ўсёй нашай парафіі, асабліва нашых гасцей, якія з розных куточкаў горнуцца пад плашч Божай апекі, просячы, каб захавала ад усялякага зла і дапамагла на годным шляху крочання да шчаслівасці вечнай. За хвіліночку зараз распачнецца святая Эўхарыстыя. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Иисус Христос, переможца, Пан су свету и владар. Иисус Христос, переможца, Пан су свету и владар. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Паважаны ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, у гэты святочны і радасны урачысты дзень Хрыста Валадара, Пана і Валадара ўсяго сусвету хочацца прывітаць у гэтай Божай святыні, святым месцы для кожнага веруючага чалавека, каб супольна разам ушанаваць нашага Господа, нашага Пана, які з'яўляецца валадаром усяго сусвету. Падчас гэтай хварысты малюся і давяраю Пану Богу інтэнцыі нашых братоў і сясцёр, якія складаюць перад тронам Божай Маці, просячы, каб анёлы Божыя занеслі нашу малітву, каб гэтая малітва праславіла нашага Пана і каб яму яна была даспадобы. На пачатку гэтай Еўхарыстыі
Покорно просим Пана Бога нашага, каб Ён асвяціў ваду, якую мы будзем акроплены на ўспамін нашага хросту. Нехай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраманце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоёй ласкі, абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Тваё збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Окропи нас, Пане, гизопом, и станем чистыми, обмый нас, и як снег выбелеем. Змилуйся надо мной, Боже, милосердности Своей, увеличи Своей литости, даруй мне провины, обмый меня всего с моей вины, и очисти меня от грехов моих. Окропи нас, Пане, гизопом, и станем чистыми, обмый нас, и як снег выбелеем. Створи, Божаху, во мне сердце чистое, их однови, во мне моц Духа. Пане, открой мои усны, и они уславят Твою величь. Окропи нас, Пане, гизопом, и станем чистыми, обмый нас, и як снег выбелеем. Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую хрыстычную ахвяру ўчыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціні Яго валадарства. Амен. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моление наше, які сядеш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся, усемогутный вечный Боже, Ты ўсё пожадаў аднавіць у Сваім наймілейшым Сыне валадары сусвету. Учыні, каб усе стварэнне, вызваленыя з няволі граху, служила Табе і бясконца Цябе праслаўляла. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына,
які з тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання другої книги Самуеля. У ті дні усі племена Ізраїля прийшли до Давида у Хеброн і сказали: «Вось ми, кость твоя і тіло твоє, і учора, і яще давней, коли Саул панував над нами, ти був проводарем Ізраїля, і сказав пан тобі: ти будеш паслить народ мой Ізраїля, і ти будеш керівником Ізраїля». І прийшли усі старейшини Ізраїля у Хеброн, і король Давид заключив з ними заповідь у Хеброні перед паном, і намастили Давида на короля Ізраїля. Гэта слово Божие. Дякуємо пану Богу. С радостью пойдем у дом Пана Бога. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Узрадовался я, коли мне сказали: пойдем у дом Пана. Вось стоять наши ноги у брамах твоих, Иерусалим. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Туди узыходять поколені Пана, каб паводле сведчання Ізраїля прославлять ім'я Пана. Там стоять судовые троны, троны дому Давида. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Читання послання святого апостола Павла до Колосянов. Брати, ми дякуємо Богу і Отцу, який покликав нас до уділу у спадщині святих у світлі, який визволив нас з-під улади темри і привів у володарство умилованого Сина Свого, у яким ми маємо откуплення і відпущення грехов. Ён з'являється в образом небачного Бога, першородним сярод усялякого створення, бо у ім було створено усе, що на небесах і на землі, бачне і небачне, ці трони, ці панаванні, ці начальства, ці улади, усе проз Яго і для Яго створено. Ён ёсць раней за ўсё, і ўсё трымаецца ў ім. Ён галава цела, гэта значыць касцёла. Ён пачатак, першародны з мёртвых, каб ён ва ўсім меў першынства, бо спадабалася Айцу, каб у ім жыла ўся паўната, і каб праз яго прымірыць з сабой усё, і зямное, і нябеснае, усталяваўшы мір праз кроў ягонага крыжа. Гэта Слово Божие. Дякуємо пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Благословленный той, кто приходит у имя Пана. Благословленное володарство Отца нашего Давида, якое надыходить. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. У той час
насміхаліся з Єзуса разам з народам і кіраўнікі, кажучы: іншых ратаваў, няхай уратуе сябе самога, калі ён Месія, выбраны Богам. Таксама і жаўнеры здзекаваліся з яго, падыходзілі і падносілі яму воцат, кажучы: калі ты кароль юдэйскі, уратуй сябе самога. І быў над ім надпіс: гэта кароль юдэйскі. Адзін з павешаных злачынцаў зневажаў яго, кажучы: калі ты Месія, уратуй сябе і нас. А другі ў адказ дакараў яго і казаў: ты нават Бога не баішся. І хоць і сам асуджаны на тое самае, мы ж асуджаныя справядлівыя, бо за тое, што зрабілі, атрымліваем. Ён жа нічога благога нікому не зрабіў. І сказаў: Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Езус адказаў яму: сапраўды кажу табе, сёння ж будзеш са мною ў раі. Гэта слова Пана. На хвіліначку прысядзьце. Урачыстасцю Христа Валадара, Пана Сусвету, заканчивается перыяд календарнага літургічнага года ў касцёле. І ўжо ў наступную нядзелю мы будзем перажываць первую нядзелю Адвента, час, які будзе рыхтаваць да перажывання ў свята Божага нараджэння. Урачыстасці, якая распачала час збаўлення, адкуплення роду людскога. Тое, што грахом было знішчана, сапсавана, Богам Усявышнім было адкупленае. І сапраўдны Господ, творца ўсяго існага, сапраўдны валадар, сапраўдны князь князёў, валадар валадароў, кароль каралей прыходзіць у гэты свет, каб аднавіць, каб сабраць сваіх дзяцей у адно і каб праз сваю боскую смерць і ўваскрасенне даць магчымасць збаўлення ўсім, хто не пад прыгнётам, пад страхам, але па зову сэрцу адкрытай душы вызнаюць яго як свайго Пана і збаўцы. Сягоння мы ў гэтай святыні велічнай і такой знакамай хочам вызнаць нашу веру, што Христос ёсць нашым Панам, што Христос ёсць нашым Господам, што Христос з'яўляецца нашым Богам, у якога мы верым, якога вызнаём. Сягоння мы з'яўляемся сведкамі, як людзі насміхаліся з Бога. Бог часам дазваляе людзям смяяцца з Яго. Не толькі тады, калі кіраўнікі і народ здзекаваліся і кпілі з яго, кажучы: уратуй самога сябе, калі ты Месія, выбраным Богам. Бог дазваляе жаўнерам здзекавацца з яго, прыкалавацца з яго, мучаць яго. І Бог дазваляе нават злым людзям насміхацца з яго. Але ёсць і тыя, якія незалежнасці ад абставін жыцця могуць вызнаць верай сваёй, што ён Господ і Пан. Мае дарагія, сягоння мы з'яўляемся сведкамі, як адзін з асуджаных вызнае веру ў Сына Божага. Ён разумее, што ён грэшны, ён разумее, што ён слабы, што ён заслугоўвае на такую смерць, якую ён заслужыў. Але нават і на месцы гэтага пакарання, на месцы пакут, адкінутасці і справядлівасці ён не губляе надзею на міласэрнасць Божую. У жыцці касцёла мела месца адна святая, Кацярына Ямрых, якую Бог выбраў як пасланне для наступных пакаленняў, аб'яўляючы ей некаторыя асаблівыя моменты жыцця Божай Маці, святой сям'і і самога Езуса Христа, якое не змешчана ў дзеях апостольскіх, у святых Евангеліях і Божым пасланні, але ёй было аб'яўлена. І вось на адзін момент з гэтых аб'яўленняў хачу звярнуць нашу увагу. Мы добра ведаем, што пасля нараджэння Сына Божага Ірад хацеў знішчыць усіх дзетак
у Вифлееме і ў ваколіцах. І таму Богам было аб'яўлена, што трэба ісці ў Егіпет, каб уратаваць жыццё сваё і дзіцятка. Для сягонняшняга чалавека сучаснага гэта шлях займае цэлыя суткі. Для Марыі і святой сям'і Езуса гэта сапраўды доўгі час, тым больш маленькае дзіцятка. І гэтая святая апісвае, аднойчы здарылася так, што вечарэла, гэта шлях пустынны. Яны ўбачылі вогнішча, накіраваліся да гэтага намёту і папрасілі у сям'і, таксама маладой, у якой быў таксама маленькі хлапчук хваравіты, падтрымкі і начлегу. Гэта была сям'я разбойнікаў, якая прамышляла разбоем на гэтым тарговым шляху, які вёў у Егіпет. Але бачучы гэтая сям'я, што таксама яны маладыя, што ёсць маленькае дзіцё, злітаваліся і далі ім начлег, далі ім прытулак. І ўжо на ранку Божая Маці, так як на нашай іконе, на нашым абразе, трымаючы маленькага Хрыста, сказала: прыйдзе час, і Бог узнагародзіць вам за вашу дапамогу. І адышлі напрамку Егіпта. Час ішоў, ішлі дзесяцігоддзі, Кальварыя, распятыя Христос і распятыя разбойнікі. І якраз гэты добры разбойнік, гэты добры злачынец, які кажа: Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у валадарства Божа, быў тым сынам гэтай сям'і, якая іх праюціла, дала прытулак. Яны прамышлялі разбоем. Яблака ад яблані недалёка падае. І, канешне, гэты сыночак навучыўся гэтага разбою ад бацькі свайго. А чаго ён мог навучыцца іншага? Але нават і злыя людзі, якія ўмеюць зрабіць дабро, яны ўзнагараджваюцца Панам у сваім асабістым жыцці, мае дарагія. Я сустрэўся з такой сітуацыяй. Паклікалі да ўжо старэнькай жанчыны, паміраючай. Адбылася размова, у выніку якой яна прызнавалася да жахлівых рэчаў. Напрыклад, падпісывала указы да расстрэлу святароў, падпісывала указы да разбурэння святыняў і нішчэння веры. Яна была ваюючай атэісткай. І я пытаюся: а што ты добрага зрабіла, што Бог табе за такія злачынствы дае такую ласку астатняй споведзі, што ксёндз прыходзіць да цябе як Божы сын, прыносячы табе прабачэнне і міласэрнасць. Яна кажа: адзінае дабро, што ад чаго мне светла на душы, гэта догляд маёй старэнькай матулі. Я не кінула яе, вельмі любіла адзіную чалавека, які шанавала і любіла ў гэтым свеце сваю маму. І таму цяжка было, яна хварэла, яна пакутавала, але я была разам з ёю. І думаю, што гэта дабро адзінае, што мілае ў вачах Пана Бога. Я кажу: ты падзякуй Пану Богу за тое, што Бог убачыў тое дабро, той догляд матулі, і цяпер у міласэрнасці сваёй узнагароджвае цябе гэтым дарам, што ксёндз прыходзіць да цябе і прыносіць табе адпушчэнне правінаў і дараванне гэтых правінаў. Мае дарагія, час бяжыць. І ў нашым жыцці ёсць розныя сітуацыі. І Христос не кажа, не абяцае нам нябесныя мігдалы. Ён кажа: ідзіце да мяне, ўсе спрацаваныя, абцяжараныя, і супакою вас. Ён кажа: калі хто хоча маім вучнем быць, вазьмі крыж свой і ідзі, нясі гэты крыж. Будзе цяжка, і мне было нелёгка, і над табой будуць здзекавацца, і прыйдуць розныя выпрабаванні, хваробы, незразумеласці, а нават апушчэння праз самога Пана Бога, як у мяне на Галгофе. Але гэта шлях да шчаслівасці вечнай. Таму, мае дарагія, у сваім жыцці, нягледзячы на то, як яно можа злажыцца, пастараемся рабіць дабро, быць міласэрнымі. І няхай вера у Бога дапамагае нам перадолюваць розныя цяжкасці. А цяпер давайте супольна разам вызнаем нашу хрысціянскую апостольскую веру, вызнаючы нашага Хрыста за Господа, валадара і Пана.
веру ў адзінага Бога, праз Езуса Христа, валадара сусвету, які нас збавіў і паклікаў да свайго валадарства, даверым Богу ў малітве просьбы касцёла і ўсяго свету. Молимся за святы костел, каб вел людей до владарства Христа, где пануе едность и любовь. Тебе просим, слухай нас. Молимся за святого Отца, каб его апостольская посуха содейничала перамозе добра во всем свете. Тебе просим, слухай нас. Молимся за все народы, якія переживают трагедию войну и ненависть, каб яны открыли свои сердца на пробачение и любовь у имя Христа, владара спокою. Тебе просим, выслухай нас. Молимся за людей, якія павінны прымаць вельмі адказнае рашэнне, каб яны заўсёды кіраваліся сваім сумленнем. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто перад абліччам цярпення і зла згубіў веру у Божую міласэрнасць, каб яны атрымалі суцяшэнне укрыжаванага і воскресага Пана. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы, наглядзячы на цяжкасці, умелі захаваць моцную веру, надзею і любоў. Тебе просим, выслухай. Памолімся ў інтэнцыі гэтай Еўхарыстыі за тых людзей, якія з розных куточкаў прыходзяць у гэтае святое месца шукаць паратунку, шукаць суцяшэння, шукаць умацаванне сваіх кволых сілаў духоўных, фізічных, маральных і псіхічных, каб Бог лекаваў сваёй ласкай, каб адчулі яны прысутнасць Божай Маці ў гэтым месцы і, адыходзячы, атрымалі палёгку і шчодрую Божую ласку. Тебе просим. Боже, стварыцель неба і зямлі, Ты хочаш усіх людзей сабраць у сваім валадарстве любові, выслухай малітвы Твайго касцёла і ўчыні, каб мы плённа садзейнічалі пашырэнню Твайго валадарства ў свеце праз Христа Пана нашага. Амен. О, душа Христова, освяти мяне, Цела Христова, захавай мяне, кроў Христова, напаі мяне, о, вода з боку Христова, абмый мяне, мука Христова,
помацуй мяне. О, добрый Езу, почуй мяне. Благословенна ты, Пане Боже, У со своих ранах покрый мяне. Не дозволь мне Тебе покинуть, от ворога злого барани мяне. У годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе навеки вечные. Амен. Иисус, у сердце Ты моим, радость избавления мне открыл, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, стал для меня крыницей ласк. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебя учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди приймать и серце чистим заховать. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему костюлу святому. Пане наш Боже, мы складаем Тебе ахвяру поєднання і примирення, покорно Тебе просим, каб Твой Сын одарив усі народи єдністю і супокоєм, який живе і владарить на веки вечные. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим гору серці, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі пагадзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты свайго адзінароднага Сына, Пана нашага Езуса Хрыста, намасціў алеем радасці на вечнага святара і валадара сусвету, каб ён завяршыў таямніцу адкуплення чалавечага роду, ахвяруючы самога сябе на алтары крыжа, як беззаганную ахвяру прымірэння, каб прыняў пад сваю ладу ўсё стварэнне і перадаў бясконцай велічы Тваёй, вечнае і паўсюднае валадарства, валадарства праўды і жыцця, валадарства святасці і ласкі, валадарства справядлівасці, любові і супокою. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разом з імі ускликаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля
полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана, Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвалу. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з нашым папам Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Айца Нябеснага, як навучыў нас Езус Христу. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі испаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Владарство и моц, и хвала навек. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя,
але на веру касцёла Твайго і будь ласкава згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёнае, пакліканае на вячэру ягоную. Упавши на колени, Бога спохваляймо, у кожним серцем княні. Хвала, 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 співай земля і небо, Єсусу Гасанна, утоєному хлебе. Хвала, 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 о полторай народе, вечері і рано, на заході і всході. Хвала, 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 о збавчая хвяра, что ратунком стала, будь вечно прославляна. Хвала, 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 упавши на колени, Бога спохваляймо, у кожним серцем княні. Хвала, хвала, хвала. Дай, добрий Божа, заруй сонця бачить, Твоєю лаской заховай от греху, к Тебе вздыхає, моє серце плачить. Дай у Твоей силе мне знайти потеху. Ты свет уладил на людскую службу, такі корисний і такі пригожі, каб ми, вийшовши з гэтым светом в дружбу, Тебе хвалили, найлепший наш Божа. Тебе молюся, Божа милостивый, дай мне убачить свет Твой найяснейший, Тебе самого и все в небе дивы, навеки вечный, Божа наймилейший. Твоею моцай и я моцный стану, Отца и Сына и Духа Святого, Троицу одину,
калі ў неба гляну, хваліць і буду Стварителя Бога. Будь хвала Богу, Тройцы всемогутной и животворчай, вечной назаўсёды и нераздельной, и одиносутной. У Божей моцы знак любови згоды. Дай, добрый Божа, зару и солнца бачыць, Твоёю ласкай захавай ад грэху, к Табе вздыхае маё сэрца плачыць. Дай в Твоёй силе мне знайсці потеху. Молимся. Небесный Ойче, Ты насытил нас хлебом, яким дае жыццё вечное. Учини, каб мы с радостью были послухмяныя Христу Валадару сусвету и вечно жили з Ему небесным валадарстве, які живее валадарить на веки вечные. Амен. Сядайте на хвилиночку, послухайте парафіяльныя аб'явы. Мы, дорогие, переживаем урачыстасць Христа Валадара. Гэтай урачыстасцю заканчивается календарны касцёльны год, і ўжо наступная нядзеля, можете сабе уявіць, першая нядзеля Адвенту, які рыхтуе нас да свята Божага нараджэння. Час так хутка бяжыць, таму пастараемся яго напаўняць добром, любоўю, міласэрнасцю, бо як у гэтым евангельскім аповедзе яно заўсёды лічыцца Панам і заўсёды будзе узнагароджана адпаведным чынам. На гэтым тыдні парадак імшаў такім чынам выглядае. У панядзелак 24 лістапада святая імша раніцай у 9, гэта ўспамін святога Андрэя Зумклака, прэзбітара і паплечнікаў мучанікаў. 25 у аўторак таксама у 9 гадзін раніцай імша ўспамін святой Кацярыны Александрыйскай, панны і мучаніцы з першых вякоў хрысціянства, якой Бог дараваў незвычайную мудрасць, розум і прыгажосць, дзякуючы якой могла здабыць столькі людцаў для Пана Бога. У сераду, чацверг і пятніцу імша святая ў 18 гадзін. І зараз увага, у наступную суботу імша ў 9 гадзін раніцай, бо гэта у многіх парафіях успамін святога Андрэя апостола, і ў Крывічах будзе отпуск парафіяльны. Ксёндз Пробач Віктор запрашае сардэчна, у каго ёсць нагода такая, у 11 гадзін, і я таксама там буду, таму імша крышачку раней будзе ў 9 гадзін раніцы, таму той, хто збіраўся не ў 12, а ў 9 раніцы ў суботу. І наступная нядзеля, першая нядзеля Адвента, святая імша ў 10 гадзін і 12 гадзін. Сягоння ў нашых святынях радзімы збіраюцца ахвяраванні на ўтрыманні вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродна. Гэта адзіная інстытуцыя, якая выхоўвае будучых святароў, і наш уклад у утрыманне і развіццё гэта таксама з'яўляецца клопатам і выразам нашай павагі і клопату пра паўсюдны касцёл, хоць наша парафія невялічкая, але заўсёды гэта будзе штосьці такой падтрымкай для тых, хто рыхтуецца да Христовага святарства, хто ведае, якраз, быць можа, ўжо растуць тыя маладыя пакаленні, якія пасля мяне вось прыйдзеце, хто ведае, і вы яшчэ дачакаецеся. Мои дарагія, у наступную нядзелю, першую нядзелю Адвента, паводле традыцыі, якая прыгожа злажылася ў астатняе дзесяцігоддзе, адбываюцца свячэнне вянкоў адвентовых на нашыя сталы. Дзеткі ўжо учора многія зрабілі гэтыя вяночкі з 4 свечачкамі, якія пасвенцяць, і потым занясуць іх дадому, паставіць на стол, і пасля вяртання з імшы святой перад абедам
на гэтым абедзенным стале запаліце урачыста так першую свечачку, адмовіце Ойча наш, Вітай Марыі, папросіце Божага благаслаўлення і так усёй сям'ёй разам пры запаленай гэтай адвентовай свечачцы будзем рыхтавацца да перажывання святаў Божага нараджэння. Калі хто не зрабіў, то яшчэ цэлы тыдзень пастарайцеся зрабіць, і не абавязкова, каб гэта дзеткі, можаце нават і дарослыя вось зрабіць і паставіць, і гэта будзе такім уміленнем у перажыванні свята, рыхтавання свят да святаў Божага нараджэння. Гэты час будзе упрыгожаны раратнімі святымі імшамі. Гэта ранішняя святая імша перад працай, перад навукай. У многіх святынях нашай радзімы і не толькі вернікі збіраюцца з запаленымі светачамі, каб у гэтай цемры удзельнічаць у Еўхарыстыі, разам з Марыяй чакаць на святую імшу. Калі яны будуць, скажу наступную нядзелю. Таксама адвент – гэта час міласэрнасці і любові, якую мы праяўляем да найбольш патрабуючых нашых братоў і сясцёр. У гэтым адвенце разам з суполкай Карытас і нашай парафіі будзем удзельнічаць у наступных справах. Отделение круглосуточного пребывания для пенсионеров и инвалидов в деревне Узла, дом самостоятельного проживания в деревне Комарова. Нуждаются в моющих средствах, порошок, моющие средства для посуды, бытовая химия, средства личной гигиены, жидкое мыло, шампунь, гель для душа и теплые носочки. Особливо. Мои дорогие, гэта таксама людзі. І, быць можа, нашыя землякі, можа, нават хтосьці з Буцлава. Так сталася, што ў іх няма родных, а можа і ёсць родныя, толькі яму нікому не патрэбныя. Як цяжка дажываць са зразуменнем, што ты нікому не патрэбны, што перад табой толькі смерць, і добрага слоўца, і добрай жычлівасці не дачакаеш. Няхай у гэтым адвенце праз тое, што вось такія рэчы, нічога больш не патрэбна, толькі гэтага. Яны маюць і вопратку, і адзенне, а вось такія моющие средства, хімія такая бытавая, вышэй пералічаная, ім гэта неабходна. Таму там, дзе заўсёды наша супольнасць Карытас мае і скарбоначку, і столічык, там будзе стаяць такі яшчычык. У гэты яшчычык можна, вось калі паедзеце ў супермаркет ці на закупы і будзеце сабе набываць што-небудзь, купіце вось і ім, бо гэта ўсё канкрэтна ў рукі перакажацца тым людцам, якія ім патрэбна. І пра цёплыя насочкі не забудзьцеся. Мои дорогие, доброй недельки вам усім жадаю. Божых ласк гостям, якія прыехалі да нас, шчаслівага вяртання дадому, альбо даехаць да вызначанай мэты. Людцам, якія ядналіся разам з намі праз інтэрнэт з розных куточкаў свету. Добрага таксама дня вам усім жадаю. І каб вы ўсе разам адчулі, што Божая Матуля любіць вас, што вы каханыя яе дзеці, і няхай на сэрцы, нягледзячы на тое, што на вуліцы ў касцёле дастаткова сцюдзёна, чулі цяпло яе мацярынскай апекі. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі! И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Амен. Идите в спокой Христа. Дякуем Пану Богу, Помолимся, каб атрымаць адпуст. Ойча наш, который есть в небе, имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас от злого. Вітай, Марыя, поўная ласкі. Пан с тобой, ты женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Хвала Отцу и Сыну и Святому Духу. Як была спрад веку, теперь и завсёды, на веки вечные. Святый Михаил Арханёле. Бережи нас, Святой воздух злого духа, будь нам обороной, князь Русской небесного, моцарь Бог.
схил у пекла запали, інших злих духов, які на згубу душу снують по світу. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах погорячай молением нашим. Совсюди, хвалебна, славленая, о Пане наша. Ница наша, Сыну Своему нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Хвала, хвала, хвала Тебе, великий Бог. Хвала, хвала, хвала Тебе, великий Бог. Днем и ночью, Боже, славлю я Тебе. И счастливый я, что Ты живешь во мне, и спеваю для Тебе я песнь хвалы. Со мною, Боже, Ты завжди. Хвала, хвала, хвала Тебе, великий Бог. Хвала, хвала, хвала Тебе, великий Бог. Днем и ночью, Боже, славлю я Тебе, и счастливый я, что Ты живешь во мне, и спеваю для Тебе я песнь хвалы. Со мною, Боже, Ты завжди. Хвала, хвала, хвала Тебе, великий Бог. Хвала, хвала, хвала Тебе, великий Бог. Днем и ночью, Боже, славлю я Тебе, и счастливый я, что Ты живешь во мне, и спеваю для Тебе я песнь хвалы. Со мною, Боже, Ты завжди.